прывітанне. Светлана Тихановская падчас свайго візіту ў Брюссель для ўдзелу ў мерапрыемстве ў рамках парламенцкай асамблеі НАТО падкрэсліла, што Беларусь варта ўспрымаць не толькі як крыніцу пагрозы, але як шанец аднавіць геапалітычны баланс у рэгіёне на карысць дэмакратыі і міру. На ваш погляд, якім чынам Беларусь можа выканаць такую ролю і ці гатовая Еўропа сёння разглядаць Беларусь у якасці магчымасці, а не толькі праблемы? Калі ўспрымаць Еўропу як еўрапейскі звяз ці частка НАТО, то на сённяшні дзень няма завершанай стратэгіі і плана дзеянняў па Беларусі. Гэта я канстатую як факт. І гэта тым больш падкрэслівае актуальнасць той работы, якую праводзіць Светлана Тихановская і яе каманда. Калі такой стратэгіі і завершанага плана няма, то у вас ёсць магчымасць дапамагчы яе сфармаваць. І зараз вось якраз мы перажываем такі момант. Таму трэба ехаць у еўрапейскія сталіцы, трэба сустракацца з палітыкамі, трэба мець сваю завершаную пазіцыю і прасоўваць яе. Так што мы на маршы. Супраца з парламенцкай асамблеяй НАТО, наколькі я ведаю, адзін з вельмі важных кірункаў у міжнароднай дзейнасці офісу Светланы Тихановскай. Як вы ацэньваеце яе практычную каштоўнасць? Ці дапамагае яна ў прасоўванні канкрэтных мэтаў, такіх, напрыклад, як вызваленне палітвязняў? Калі мы говорим про палітвязняў, то тут ужо ёсць сфармаваная повестка дня, што рабіць. І калі мы говорим про парламентароў, то з чаго можна ад іх чакаць? Мы разлічваем на тое, што пэўная частка з іх будзе хроснымі. Яны возьмуць апякунства над палітвязням, над сем'ямі, і тут ёсць розныя кейсы і паспяховыя, і непаспяховыя. Калі мы говорим про палітычных вязняў, то натуральна вельмі важна, каб гэтая тэма гучала. Гучала у тым ліку у мурах парламенцкай асамблеі НАТО, еўрапейскага парламента. Калі гэта не гучыць, то наступае цішыня. А цішыня – гэта ідэальная сітуацыя для любога рэжыма, і беларускі тут не выключэнне. Калі мы говорим про палітвязняў, то тут важна зараз думаць про тых некалькі тысяч чалавек, які ўжо выйшлі на волю. І гэта людзі, якім патрэбна як мінімум рэабілітацыя, якім патрэбна падтрымка. І мы зараз працуем з канкрэтнымі краінамі, парламентамі, каб пераарыентаваць чарнобыльскую сетку па аздараўленні дзяцей з Чарнобыля на патрэбы палітвязняў і чальцоў іх сем'яў. Натуральна, што вельмі важна, каб палітыкі, парламентары лабіявалі, каб у міжнародным фондзе гуманітарным падтрымкі палітвязняў было больш грошай. Калі будзе там больш грошай, будзе больш падтрымкі. Так што вось гэта такі план дзеянняў, што мы можам рабіць па кейсу палітвязні Беларусі. Але будзем шчырымі, Анатоль, парламентарый краіны НАТО гэта не кіраўнік ураду і не чалавек, які мае беспасярэднія палітычныя рычагі. На вашу думку, наколькі парламентарыі могуць сапраўды ўплываць на падтрыманне тэмы Беларусі ў міжнародным дыялогу, і ці не ператвараецца гэта ў фармальнасць або імітацыю дзейнасці? Фармальнасць і імітацыя ў парламенцкім жыцці – гэта беларускі кейс. Бо там ніхто нікога не выбірае, і натуральна, што няма ні паўнамоцтваў, ні кампетэнцый. Я б не недаацэньваў парламентароў у Еўропе. Вы маеце рацыю, калі кажаце, што ўрады – гэта ключавы элемент. Але хто фармуе ўрад? Фармуюць парламентары. Так, грошы ў чыноўнікаў, але хто прымае бюджэт? Прымаюць дэпутаты. Таму іх вага вельмі важкая. Так, тут шмат і бюракратыі, ёсць і фармалізм, але ў цэлым мы зыходзім з таго, што парламентарызм – гэта важная састаўляючая дэмакратыі, якая не ідэальная, а якая значна больш эфектыўная, чым любая дыктатура, і беларуская тут не выключэнне. Беларусь сёння, на жаль, застаецца стратэгічнай тэрыторыяй для расійскага вайсковага кантролю і дзеяў супраць Украіны. Якія выклікі гэта стварае ў кантэксце супрацы з НАТО і міжнароднымі парламентарыямі? Ці не выклікае гэта скептыцызму наконт магчымасці зменаў унутры самой Беларусі? Беларускі рэжым – гэта ўжо выклік. Беларускі рэжым, як хаўруснік Пуціна, гэта дадатковы выклік. Таму так, гэта трэба прымаць да ведама, з гэта трэба зыходзіць, што на вялікі жаль беларускі рэжым і беларускі правіцель зрабілі 9 мільёнаў беларусаў закладнікамі. І беларусы, якія і ўнутры краіны, і за межамі сутыкаюцца з выклікамі, якія выходзяць з таго, што Лукашенко зрабіў Беларусь хаўруснікам вайны ва Украіне. Мы не можам не прымаць да ўвагі, што тэрыторыя Беларусі разглядаецца Пуціным як добрая артэрыя, каб
у выпадку неабходнасці накіроўваць свае войскі. Жалезная дарога беларуская добрая, і Расія могуць хутка даехаць да сувалкінскага перашэйку. Беларускія лазарэты, мы гэта ведаем, яны ўжо сталі таксама тым месцам, дзе аздараўліваюцца бандыты з Расіі. На тэрыторыі Беларусі пралятаюць дроны, якія і ракеты, якія ляцяць у Расію не з самой тэрыторыі, але праз тэрыторыю. Таму так, мы прымаем гэта да ўвагі і говорим, што гэта велічэзны выклік, але стваральнікам гэтага выкліка там не апазіцыя, не Ціхановская, а менавіта беларускі рэжым. Уже зусім хутка 5-я гадавіна пачатку масавых пратэстаў у Беларусі, які пачаліся, як вядома, 9 жніўня. Якія акцыі салідарнасці запланаваныя, калі запланаваныя да гэтай даты, у тым ліку з боку дэпутатаў краінаў НАТО і сябраў міжпарламенцкіх групаў падтрымання Беларусі? І ці чакаеце вы, што гэтыя ініцыятывы нададуць новы імпульс міжнароднай увазе да сітуацыі ў краіне? Калі мы говорим непасрэдна пра 9 жніўня, то найважнейшая падзея – гэта канферэнцыя новай Беларусі, якая пройдзе ў Варшаве. І гэта мерапрыемства беларусаў для Беларусі. Але гэта пачатак цэлага шэрагу кампаній і мерапрыемстваў, якія будуць так ці інакш звязаны з 5-й гадавінай рэвалюцыі. Яны не прывязаны непасрэдна толькі да 9-га, таму што ў большасці палітыкаў гэта вакацыі, але чакайце, анансую, што ў гэты дзень вы пачуеце супольныя заявы Святланы Ціхановскай і з першымі віпамі еўрапейскай палітыкі. Азначыў бы як важную дату, у кастрычніку будзе 3-я сустрэча Альянса дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь. Ужо 3-я, дзе збяруцца парламентары з розных краінаў, і мы будзем абмяркоўваць у тым ліку і гэтую дату, і што рабіць. Анансую таксама, што ў еўрапейскім парламенце, які за маёй спіной, вось тут адбудзецца прэзентацыя пазітыўнай альтэрнатывы, пакета законапраектаў для новай Беларусі. Нам вельмі важна гаварыць, што мы не проста хочам у Еўропу, а што мы ведаем, што мы будзем рабіць у Еўропе. Таксама анансую, што у еўрапейскім парламенце будзе выступ Сергея Ціхановскага і Святланы Ціхановскай на пленарным паседжанні. Это будзе магчымасць звярнуцца наўпрост да 700 дэпутатаў і сказаць і пра гадавіну і анансаваць планы. Будзе у нас таксама і форум 8+100 міжпартыйны у еўрапейскім парламенце. Гэта ўжо будзе напрыканцы года. Так што графік падзеяў прывязаны толькі да еўрапарламента, ён вельмі вялікі. А можна гаварыць яшчэ і пра іншыя міжнародныя парламенцкія арганізацыі. Так што гэта дата, яна важная, яна ключавая, яна дае магчымасць праводзіць мерапрыемствы і анансаваць новыя планы. Падчас паседжання ў Брусэлі вы азначылі, што слова бяспека сталася ці не найбольш ужываным і актуальным у сучасным еўрапейскім дыскурсе. Чаму менавіта гэтае паняцце выходзіць на першы план і якую ролю, на ваш погляд, можа адыграць дэмакратычная Беларусь у еўрапейскай сістэме бяспекі ў будучыні? Бяспека як актуальнасць выцякае з таго, што Расія – гэта сінонім слова вайна. І Расія – гэта не дзесьці далёка, гэта тут побач. І мы бачым, што гэта найвялікшы выклік. Калі Францыя ў 27 годзе выдаткуе на абарону 64 мільярды, гэта ў 2 разы болей, чым 10 гадоў назад. Калі краіны НАТО прымаюць рашэнне павялічыць бюджэт нават не на 2%, чаго дабіваўся Трамп, а на 5%, ну, мы разумеем, што сапраўды Еўропа рыхтуецца да вайны, таму што Пуцін – гэта вайна. Што мы можам рабіць у гэты час? Ну, зрабіць усё, каб Беларусь усё ж такі не была ўцягнута ў вайну Расіі. Гэта як мега-задача, як найвялікшая задача. Па-другое, мы мусім данесці да нашага, вот таго мы пачыналі нашу размову, вот гэта наша бачанне Беларусі як часткі еўрапейскай архітэктуры бяспекі. Бо без бяспечнай Беларусі, дэмакратычнай Беларусі не можа быць бяспечнай ні Літвы, ні Польшы, ні еўрапейская звяза ў цэлым. Дзякую за ваши адказы. Сёння з намі быў дырэктар Цэнтру еўрапейскі дыялог Анатоль Лябедзька. Алексей Ильич, Белсат, Брюссель.